Перадапошні дзень траўня і вясны. Добры дзень, дзякуем, што вы з намі. Гэта навіны Беларусі пра тое, што мае дачыненне да яе. Калі ласка, даглядзіце да канца. Колькі вучэнняў не праводзь, а нянавісць не зацугліш. Чарговы напад на міліцыянта ў Беларусі. Сілавіка ледзь не задушылі наўпрост пры выкананні. ЗША дасталі Лукашэнку яшчэ адзін сігнал. Амерыканскі генерал завочна і коротка, але вельмі красамоўна дазволіў дыктатару баяцца. Чаму афіцыйны Парыж дагэтуль маўчыць пра змест размовы з Лукашэнкам, а гэты распярэджвае налева і направа, дзе праўда, а дзе чарговая фантазія тырана. Каб завесці ў Беларусь пакістанскіх работнікаў, чыноўнікі падрыхтавалі асобны мемарандум. Выглядае, што да справы падышлі з усёй сур'ёзнасцю. А яшчэ пакажам трактары, якія танчаць. Такое сапраўды можна ўбачыць толькі ў Беларусі. Пра гэта і не толькі у новым выпуску навінаў на Нехта Плюс. Колькі вучэнняў не праводзь, а нянавісць не апантаеш. Чарговы напад на міліцыянта ў Беларусі. Ледзь не задушылі сілавіка. У маскоўскае раённае ўпраўленне ўнутраных справаў горада Берасце быў дастаўлены нецвярозы мужчына 48 гадоў. Знаходзячыся ў памяшканні часовага ўтрымання, ён нібыта на пачатку нешта папрасіў, а як міліцыянт адкрыў клетку, напал на бедалагу, скарыстаўшыся значна больш магутным фізічным станам і мускулатураю. Дзяжурнаму былі нанесеныя целесныя пашкоджанні, а барцу за справядлівасць прыбегла надаваць стомакоў нават дзяўчына міліцыянта. Калі калега, дапаможца дзяжурнага, сам не даў рады. Санкция статьи предусматривает лишение свободы сроком до 7 лет. Напоминаем, противоправные действия в отношении сотрудников органов внутренних дел в связи с выполнением ими своих служебных обязанностей влекут за собою административную либо уголовную ответственность. Колькасць тых, хто Лукашэнку пакуль проста папярэджвае, значна павялічылася. Званочак прагучаў і са Злучаных Штатаў. Кіт Келлах паразмаўляў з дыктатарам завочна. На пытанне вядоўцы украінскага палітыка і дэпутата Верховнай Рады Алексея Ганчарэнкі пра захады Лукашэнкі на новае ўварванне ва ўкраіну, альбо цяпер у Літву, генерал Келлах адказаў недвусэнсоўна. Я думаю, что Лукашенко, если бы он решил сделать что-то подобное, поступил бы совершенно глупо. Это было бы безумием, потому что, как я думаю, его обрекают на поражение. У него уже есть внутренние разногласия. Я был одним из тех, кто ездил к Лукашенко, когда мы пытались освободить политических заключенных. И тогда мы их освободили. Но он очень близок к Путину. Если на него окажут давление, чтобы он это сделал, я думаю, что это, вероятно, будет концом Лукашенко в том виде, в каком мы его знаем. Потому что его силы не смогут противостоять украинским силам на северном маршруте. Потому что знаю, именно там находятся первоначальные пути в Киев, но я даже не представляю отдельно Лукашенко агрессором. Больш поўную версію выступу Кіта Келлага на Black Sea Security Forum 2026 у Одессе глядзіце заўтра ў нашым ранішнім эфіры на Нехта Плюс. И в связи с этим я вот недавно написал у себя тоже на канале публикацию, она имела очень большой резонанс о том, что мы фиксируем, что россияне ищут возможности установки вот таких вот модемов на земле. То есть через ждунов, через посредников. То есть используются, соответственно, люди пожилого возраста, потому что они более доверчивы к просьбам бывают других людей. Вот. Используются, россияне ищут дома пустые, где есть электрика, для того, чтобы монтировать вот такие вот изделия. Причем это может быть и на высотках, где угодно. Это, скажем так, модем, который будет являться помощником и создавать сеть покрытия для других БПЛА пролетающих. Дарадца міністра абароны Украіны Сергея Бяскрэсна ў пазыўны флэш пракаментаваў са свайго боку пагрозы ад Беларусі. Менавіта Бяскрэсна першым папярэдзіў пра тое, што расійскія аператары дронаў пры атаках на Украіну актыўна выкарыстоўваюць вышкі сотавай сувязі, якія размешчаныя на тэрыторыі Беларусі. Гэта дазваляе ім пракладаць маршруты ўздоўж унутранай часткі мяжы, забяспечваць бесперабойны сігнал кіравання і абыходзіць украінскія сістэмы перахопу. Без дазволу жыльцоў павярховак у Гомельскай вобласці такія вышкі нават сталі ўсталёўваць на дахах жылых дамоў. Паводле словаў флэша, Украіна зараз увесь час пільнуе разгортвання падзеяў у памежнай зоне Беларусі, пакуль, акрамя дробных поскудзяў, там ні на што на дадзены момант не здольныя, і гатовасці напасць не праглядаецца, але і без таго глобальнае ўварванне, якое было ў 2022 годзе, ужо немагчымае. Вайна змянілася, і цяпер любая калона тэхнікі не пратрымаецца і некалькі гадзінаў. Адкрыццё фронту з Беларусі можа мець на мэце толькі адцягненне нашых войскаў на новы участак фронту. Альбо РФ проста будзе выкарыстоўваць тэрыторыю гэтай краіны як плацдарм для запуску ракетаў ці шахедаў.
Але ВСУ гатовыя да самых разнастайных сцэнараў і падзеяў, напісаў вайсковец на сваёй старонцы ў Facebook. Ён таксама выказаў спадзяванне, што народ і армія Беларусі не паддадуцца на правакацыі і не дазволяць уцягнуць сябе ў смертаносную вайну. Лукашенко быў вельмі задаволены тым, што яму ў Астане задалі пытанне пра размову з Макронам. Ён трымаўся героем і не даў сябе нахіліць, дакладней, не дазволіў сябе павучаць. Дыктатару назваў саміт Арменія-Еўразвяз сходкай, хіба што не дадаў слова бандыцкай, і запрасіў Макрона ці ягонага пасланніка прыязджаць у Беларусь у любы час, заявою, што гатовы і сам паляцець туды, як некалі казаў пра Украіну. Гэтым разам не спяшаўся. Скажите, пожалуйста, о недавнем разговоре с президентом Франции, чего хотел Макрон, потому что разные ходят версии, вплоть до того, что он звонил, чтобы вас предостеречь от вступления в войну. Нет, об этом речь шла. Ну, чтобы кто-то меня Слушай, Эммануэль Макрон хорошо меня знает, что меня лучше не предостерегать. Я, прежде чем что-то делать, 1000 раз подумаю, и ты же знаешь, думаю, а что потом, в отличие от них. Что касается Эммануэля Макрона, президента Франции, об этом шла речь. Но в таком плане. Александр Григорьевич, мне удивительно, как он это выговаривает. Александр Григорьевич, вот есть информация, что вы хотите вступить в войну. Я говорю, да Господь с тобой. Перебил даже его. Да я не планирую никуда вступать. Зачем мне вступать? Вот вы провели ядерную тренировку с Владимиром Владимировичем. Вы тут чуть ли не войну развязываете ядерную. Вы что, хотите применить ядерное оружие? Я говорю, да Господь с тобой. Я публично об этом сказал только в одном случае. Если совершена будет агрессия против Беларуси. Вот и все. Чем закончили, главное? Закончили Украиной. И последствия, если мы с россиянами еще атакуем Украину с севера. Вы же понимаете, что мы вынуждены будем отвечать. Я говорю, вам не отвечать, надо стремиться к миру. А мы стремимся. Я говорю, если бы вы стремились к миру, то вы бы, будучи на сходке в Ереване, ну, Москву, может, вам и не очень. Приехали в Минск, и мы с Владимиром Владимировичем вас встретили в Минске. Ну, так, шутя. Он говорит, я не исключаю этой встречи. Я говорю, так надо позвонить Путину, приехать, сесть, по-мужски поговорить. Ну, он начал там Европейский Союз, надо посоветоваться. Я говорю, подожди, ты аксакал, ты у власти уже столько лет. А кто там, Мерц? Молодой совсем политик. Стармер или Стармер, как его, тот тоже совсем молодой. Кто будет разговаривать? Все молодые. Виталий вообще женщина, премьер-министр. Что вы хотите, на женщину возложить эти обязанности? Ты, аксакал, начинай шевелиться. Ты в Европе сегодня, можно сказать, главное действующее лицо и мотор этого. В Армению съездил. Ну так сейчас надо к нам приехать, поговорить в Москве или в Минске. Беларускія наймальнікі атрымалі права падаваць заяўкі ў амбасаду Пакістана, калі будуць мець намер набыць сабе працаўнікоў з гэтай краіны. Тое прадугледжвае мемарандум паміж краінамі, тэкст якога надрукаваны на нацыянальным прававым партале. У заяўцы трэба указаць патрэбнасць у супрацоўніках, іншымі словамі, наяўнасць вакансіяў, іх колькасць, канкрэтнай спецыяльнасці, патрабаванні па кваліфікацыі, а таксама, канешне, інфармацыю пра заробкі і сацыяльна-бытавыя умовы. Прывоз будзе арганізоўваць агенцтва. У яго ўсе правы на завоз іншаземцаў. У тэксце мемарандума гаворваецца, што агенцтва абавязуецца падабраць людзей менавіта паводле патрабавання, у тым ліку і з веданнем больш-менш мовы, знайсці такіх, каб яны былі фізічна і псіхічна прыдатныя для выканання працы, да якой плануюць іх далучыць, і галоўнае, у працоўнага мігранта мусіць быць даведка аб адсутнасці судзімасці. Суразмоўе будзе праходзіць праз відэаінтэрв'ю. А разам з кандыдатам могуць прыехаць і чальцы ягонай сям'і на тэрмін дзеяння дазволу на працу выкліканага. Заработная плата ў беларускіх рублях і не радзей, чым 2 разы на месяц. Год таму Лукашенко запрашаў 100-150 тысяч працаўнікоў з Пакістана. З таго часу прыехала некалькі сотняў. Прыйшлося распрацаваць мемарандум, які ратыфікаваў асабіста Лукашенко. У Менск, у сталіцу, як правіла, не клічуць, пакуль размяркоўвалі ў Баранавічы, на Гомельшчыну, Магілёўшчыну і ў Віцебскую вобласць. Пасля таго, як масава ў Беларусь не паехалі ні мігранты з Пакістану, ні з Узбекістану, якіх галоўны працадаўца запрашаў асабіста, свае апетыты паменшылі. Цяпер мяркуецца да 2030 года завесці хаця б 50 тысяч працаўнікоў.
Міністэрства прамысловасці падзялілася гэтым відэа. На ім, як пішуць беларусы, якія вальсуюць, і гэта яшчэ толькі рэпетыцыя. Для Made in МТЗ нет нічога немагчымага. Так, гэтыя трактары не толькі пашуць, але і пляшуць. Медлячок, каб ты заплакала. Вось такое ноу-хау ад Міністэрства прамысловасці Рэспублікі Беларусь.